Жаданыя ключы ад автамабіляў і кватэры ў прэстыжным раёне сталіцы шчасліўчыкі атрымалі 6 лістапада. Сярод галоўных пераможцаў Ніна Максімова з Брэста, якая выйграла пазадарожнік Hyundai Creta чырвонага колеру. Ой, комфорт, ой, какой-то. Я еще на таких больших машинах не ездила, у нас синиска. А это вообще, не знаю, как корабль какой-то. Яшчэ два автамабілі знайшлі ўладальнікаў у Клімавічах і Мінску. Імі сталі Марыя Новікава і Анастасія Карповіч. Дарэчы, Анастасія Карповіч за лічаныя секунды да заканчэння прамога эфіру розыгрышу паспела прыехаць на пляцоўку і атрымала ключы ад выйгранага автамабіля прама з рук Дмітрыя Малікава. А прыемным бонусам да новага пазадарожніку стала сумеснае селфі з зоркай і музычны дыск з автографам. Суперпрыз сталічная кватэра дасталася Андрэю Патаенка з Магілёва. Когда мне позвонили в обед, сказали, вы выиграли квартиру. Я, конечно, тут был счастлив, в шоке, то есть не передать словами то, что я испытал в тот момент. А ў суботу галоўныя пераможцы і ўладальнікі буйных грашовых прызоў былі запрошаны на ўрачыстую цырымонію ўзнагароджвання. Удзел у ўрачыстасцях з нагоды віншавання пераможцаў узяў дырэктар па маркетынгу сеткі магазінаў «Еўрооп» Ігар Вараб'ёў. Быў яшчэ адзін сюрпрыз – выступленне Іскуі Абалян. Сходзілі в «Еўрооп» і удачна прынёс маленький батончик, фитнес-батончик. Вот. Выиграли в результате 1000 рублей. Очень приятно получать такие подарки. Нам пришло смс, но это уже был вечер, в районе где-то 8:00. Радовались. Наверное, с самого начала мы уже играем. Удачу в передачу. Но выигрывали сертификат на 10 рублей, выигрывали моментальные призы, выигрывали шоколадки, мыло. Ну, такого большого еще не было. Заехали мы вот как-то неожиданно в «Еўрооп», купили там товары. Поехал, все как всегда. Вечером смотрю смс. Сижу там за столом уже за ужином. Пьем чай. Говорю, что тут смс какая-то непонятная пришла мне. Читаю, 1000 рублей. Начну говорю, 1000 рублей выиграли вроде бы как бы в «Еўрооп». Она говорит, да, точно, раз смс-ка пришла, значит, выиграли. Дарэчы, за 45 туров гульні жыхары брэсцкага рэгіёна былі пераможцамі больш за 45 тысяч разоў на агульную суму больш за $1 мільён. Тут і 2 кватэры, 13 автамабіляў і 24 паездкі за мяжу на дваіх. А гульня працягваецца і крочыць па Беларусі. Ужо ў гэтую суботу, 18 лістапада, у 46-м туры гульні «Удача в придачу» зноў будуць разыграны 200 буйных прызоў па 1000 рублёў кожны. 1000 білетаў атрымаюць шчасліўцы на канцэрт «Песня года 2017» і 80 тысяч сертыфікатаў на пакупкі ў «Еўрооп» на агульную суму 400 тысяч рублёў. Таксама будуць разыграны 3 автамабілі «Нісан Тэрана». А расійскі актор Александр Галавін, вядомы па кінажурналу «Іралаш» і «Сірэ» Реалу Кадеста вызначыць, каму дастанецца 26-я прасторная кватэра ад «Еўроопта» па вуліцы Мястровская, дом 3, непадалёк ад праспекта Пераможцаў, Мінскарэны і вадасховішча Дразэ. Калі вы яшчэ не ў гульні, дастаткова зарэгістравацца на сайце «Еўроопт.бай» на старонцы «Удачу в придачу», а потым проста дабываць у магазінах «Еўроопт», онлайн-гіпермаркетах «Едаставка» і «Гіпермол» неабходныя вам тавары, уключае любы тавар поспеху і выкарыстоўваючы дысконтную картку. І за кожныя 10 рублёў у квітку атрымаецца адзін гульнёвы код, які ў дзень розыгрышу можа ператварыцца ў буйны прыз і нават больш. Поспеху вам і ўдачы. Галоўнае верыць і гуляць.